Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Республікі Беларусь. У сённяшнім відеогляді хацеў паказаць вельмі цікавы брак 5 копеек узору 2009 году, маскоўская чаканка стары герб. Тут у нас невялічкі раскол штэмпелю знаходзіцца па рэверсу. Вось ён тут. Пачынаецца раскол ад канту, праходзіць праз літару К і амаль кранаецца літары А. Такія бракі недарагія, так як яны не маюць вялікага расколу. Если гэта быў бы поўны раскол штэмпелю, тады да, яны каштавала манета даражэй. А так яна не вельмі дарагая. Давайте разглянем таксама аверс. Тут мы побачым яшчэ маскоўскую старую чаканку. Тут у нас стары герб. На сённяшні дзень ужо ён іншы. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!